У музеі гісторыі тэатральнай і музычнай культуры працягваецца выстава, на якой упершыню прадстаўлены многія рэчы і дакументы, якія належалі беларускім рэжысёрам і акцёрам. Такие артисты, как Стефания Станюта, как Вера Пола, они представлены не только в документах, а представлены их личные вещи, представлены костюмы, представлены награды. Такие вот экспонаты, которые относятся к документальным материалам, мы их показываем очень редко. И вот на выставке представлена автобиография Мировича, написана его рукой. На выставе можна ўбачыць шмат экспанатаў, якія адлюстроўваюць гісторыю Купалаўскага. Да верасня музей падрыхтуе асобную экспазіцыю, прысвечаную стагоддзю тэатра, на якой будзе прадстаўлены і макет спектакля «Паўлінка» 40-х гадоў. Уникальный макет. Он приехал к нам из Томска после военного периода, когда театр был там. И макет Малкина 40-х годов, он у нас хранится в музее. Сёння спаўняецца 20 год, як не стала акцёра тэатра і кіно, народнага артыста СССР і БССР Мікалая Яроменкі-старэйшага, які таксама граў на сцэне Купалаўскага. У музеі асобны пакой абсталяваны як грымёрка Мікалая Мікалаевіча і яго сям'і. Это небольшая экспозиция, которая показывает семью и рассказывает творческий путь каждого. Оформление идет как вот три «я» здесь показано: отец, сын и мать. Они все были артистами. И бережно экспонаты, которые хранились в семье, они нам передавали в разное время. Выстава «Гімн тэатру» працягнецца ў музеі гісторыі тэатральнай і музычнай культуры да 15 ліпеня.